Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Снег і кветкі. Гэта сакавік, гэта вясна. Гэта свята, якое больш паўстагоддзя чырванее ў календарах. Са святам, дарагія жанчыны. Сардэчнае віншаванне з днём 8 сакавіка атрымала мінскі ўрач Марыя Аўсеўна Беркоўская. Яна заслужыла вялікую пашану. Яе ведаюць і любяць многія юныя мінчане. Вось ужо 20 год, як яна нястомна клапоціцца аб здароўі дзяцей. За сваю высакародную добросумленную працу Беркоўская узнагароджана медалем за працоўную доблесть. Как хорошо уметь читать, не надо к маме приставать, не надо бабушку трясти. Прочти, пожалуйста, прочти. Хорошо, Галечка, садись. А что ты, Сережа, подаришь маме? Для многіх з вас сёлетні сакавік стаў радасным удвайне. Сярод кандыдатаў у дэпутаты мясцовых саветаў каля палавіны жанчыны. Гэта і настаўніца з родзеншчыны Алена Івановна Маніна, і кінарэжысёр Муза Константиновна Заслонова, і юная швачка з Магілёва Люда Ліпніцкая, і актрыса Гомельскага драматычнага тэатра Антаніна Георгіевна Каменская. Сакавік – месяц падарункаў для жанчын. Здравствуйте. Вы отготовите подарки к 8 марта. Какой бы вы предложили нам подарок? Я бы предложила трикотаж, потому что я сама очень люблю трикотаж, и трикотаж, по-моему, самый хороший подарок. Кожныя 2 минуты з канвеера Магілёўскай фабрыкі сыходзіць прыгожае і моднае паліто. Тут працуюць амаль толькі жанчыны, і шыюць яны толькі для жанчын. Ад 3 да... Адным словам, можете нам поверыць, што ў такім паліто кожная з вас абавязкова спадабаецца свайму бацьку, мужу і сябру. Вашему вниманию мы предлагаем брючный ансамбль. Он состоит из брюк, джемпера и жилета. Подарок я бы хотела получить красивую посуду. Дорогие сябры, гомельский вокальный ансамбль «Реченька» віншуе вас з вясной.